Владимира Пярцова ідэолаг мае ўмець працаваць у сацыяльных сетках і месенджерах, ды гуртаваць вакол сябе актыў аднадумцаў, шэрагаў не толькі чальцоў партыяў і грамадскіх аб'яднанняў. І ўсе гэтыя людзі павінны цягнуцца да рупараў рэжыму на прадпрыемствах у пэўных рэгіёнах і вобласцях. Паскардзіўся чыноўнік і на нізкую якасць некаторых мясцовых ідэалагічных сустрэчаў, ды іх адваротны эфект. Большай актыўнасці запатрабаваў Пярцоў ад ідэолагаў у прыватных арганізацыях. Такія працаўнікі з'явіліся там згодна з дырэктывай Лукашэнкі нумар 12 аб рэалізацыі асноваў ідэалогіі беларускай дзяржавы, прынятай сёлета ў красавіку. Эфектыўнасць ідэалагічнай працы, паабяцаў Пярцоў, будуць ацэньваць паводле ўжо распрацаваных крытэрыяў. Напрыклад, для праўладных медыяў гэта можа быць колькасць унікальных карыстальнікаў сацыяльных сетак. І абмяркуем гэтую тэму з нашым госцем. Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, старэйшы аналітык Media IQ, ўжо з намі ў студыі. Добрый вечар. Вітаю вас. Вітаем вас, спадар Паўлюк. Дзякую, што далучыліся да нашага эфіру. Прыйшлі да нас у студыю. І наша першае пытанне. Ну вось, калі нават галоўны ідэолаг крытыкуе ідэолагаў, што яны працуюць непрафесійна, пра што гэта сведчыць? Ну, па-першае, ён карыстаецца сваёй уладай і кіруе сваімі падначаленымі. Это адзін момант. І тут я бы не браў бы вялікіх ацэнак, чаму ён крытыкуе. Яму трэба крытыкаваць, каб яны працавалі лепей. Так пабудавана ўся прэзідэнцкая вертыкаль у Беларусі. Але тыя прыклады, которые ён прыводзіць, ну, яны сапраўды адлюстроўваюць рэчаіснасць. Такія недахопы ў беларускай прапагандысцкай машыны сапраўды ёсць. Это значыць, што яны папросту непрафесійныя, не здольныя да той працы, якую яны маюць выконваць? Ну, я бы сказал, што яны розныя. У кіроўнага рэжыма ёсць адмыслоўцы, якія ведаюць, як працаваць з грамадскай думкай. І яны, калі трэба, то включаюцца в працэс, іх парады слухаюць. Але не заўсёды іх слухаюць. І вельмі доўга рэжым хацеў пачываць на лаўрах. Яны кіруюць тэлебачаннем, больш ніхто не дапушчаны вяшчаць у Беларусі, нават расійскія іх сябры маюць не наўпроставы выхад да беларускай аўдыторыі, а праз РТР Беларусь, НТВ Беларусь, это кіруецца беларускімі тэлеканаламі. Але сённяшнія новыя пакаленні карыстаюцца інтэрнэтам. І это тое, у што не верылі тыя, што казалі пра плафоны, там всё такое. І яны не разбіраліся, і ім здавалася, што это не цікава. А разам з тым аўдыторыя ёсць там. І Пярцоў сапраўды спрабуе, ну, ці перцу, я, дарэчы, не ведаю, як правільна націск ставіць, спрабуе звярнуць увагу на тое, што вот гэты кавалак працы не зроблены. Але ён кажа пра тое, што працу ідэалагічнай вертыкалі можна ацэньваць праз пэўныя паказчыкі. Як это можа выглядаць? Ну, KPI. Але тут ёсць з яго боку ўсё ж такі, на мой погляд, памылка, бо ён разглядае гэта як адну карпарацыю. Вот мы карыстаемся метафорай прапагандысцкая машына, але насамрэч гэта десяткі розных сродкаў масавай інфармацыі. Ёсць нацыянальнага ўзроўню, ёсць тэлебачанне, ёсць газеты, ёсць рэгіянальнага ўзроўню. Яны маюць цэлую экасістэму дзяржаўных медыяў. І ў гэтых дзяржаўных медыяў ёсць агульны недахоп. Там не ухваляецца ініцыятыва. І калі гэта ініцыятыва праяўляецца, мы ведаем прыклады, калі рэдактароў мясцовых газетаў выганялі з працы за тое, што яны не так правільна хвалілі рэжым ці штосьці падобнае. Мы бачым, што ім прасцей перадрукоўваць адно і тое, што дасылае прэс-служба прэзідэнта. І гэта прыводзіць да таго, што навошта гэта ўсё, калі можна чытаць адну крыніцу, або верыць ёй, або не верыць. А вось калі ёсць аўдыторыя, якая не верыць кіроўнаму рэжыму, то да яе дагрукацца ім даволі складана. Так больш за тое, Пярцоў кажа пра тое, што некаторыя лекцыі ідэалагічныя змаглі адвярнуць ад уладаў, нават прыхільнікаў дзейнай улады. Як так атрымоўваецца, спадар Паўлюк? Ну, глядзіце, ёсць розныя аўдыторыі, для кагосьці можна расказваць, як это робіць, напрыклад, вядомы ўсім азаронак з шыбеніцамі на экране, з пагрозамі, з мовай варожасці. З мовай варожасці, якая абсалютна не схаваная. І гэта можа для кагосьці быць добрым, але для часткі людзей лаяльных рэжымаў гэта абсалютна непрымальна, бо яны думаюць, што у нас все нормально, у нас все павінна быць добра, а тут раптам шыбеніцы, такія пагрозы, гэта ненармальна. І гэта немагчыма сумясціць. Канешне, калі мы будзем
абапірацца выключна на выказванні Перцова, то мы сутыкнемся з тым, што ёсць нейкія факты, это будзе як гісторыя з так званымі абосранымі каровамі, якія Лукашенко убачыў. А чаму ён іх убачыў? А чаму ён пераключыў увагу на гэта? Мы можам не ведаць усёй механікі. Вот тут мы ведаем адзін кавалачак і выпад супраць пэўных лектараў. А лектары это хто? Гэта ёсць некалькі групаў канкрэтных асобаў, якія займаюцца лекцыямі і ездзяць па калектывах, і гэтыя асобы адзін раз пракалолись падчас электаральнай кампаніі. Аказалася, што нельга быць адначасова на дзяржаўнай службе на тэлебачанні і ездзіць з лекцыямі, агітаваць за свайго кандыдата. Ім давялося Крывашееў, да прыкладу, зараз у нас на абразках. Ну так, і было дастаткова проста звярнуць на гэту ўвагу. Гэта пракол, гэта не мусіла адбывацца, бо што? У іх мала агітатараў. Другі момант, зашмат ёсць сярод лектараў тых, хто празмерна любіць Маскву і можа быць не настолькі лаяльны Александру Лукашенко. І тут атрымліваюцца такія гульні, а хто гэтыя лектары? Яны ж атрымліваюць за гэта камандзіровачныя, там нейкія ганарары за то, што яны робяць. А чаму кормяцца гэтыя, а не тыя? І заўсёды можа быць гульня, дзе паспрабуюць падзяліць рэсурсы, якія прыйшлі з кішэняў падаткаплацельшчыкаў на тых або іншых людзей, якія прымываюць ім мазгі. Бок такая паддыванная гульня паміж ідэолагамі, прапагандыстамі можа таксама весціся вось. Безумоўна, але мы проста ведаем шлях спадара Перцава з тэлерадыёкампаніяй «Мір», з кіраўніцтвам міністэрствам інфармацыі, якое займаецца рэгіянальнымі газетамі, але не займаецца тэлебачаннем. А зараз ён займаецца ўсёй прапагандысцкай машынай, хаця над ім ёсць прэс-сакратар прэзідэнта, якая прымае кадравыя рашэнні. Рыхтуе кадравыя рашэнні для ўсёй гэтай вертыкалі. Таму можна сказаць, што ён зараз мае хвіліны ўлады над усёй гэтай машынай, і ён спрабуе яе перфарматаваць пад той, як ён бачыць яе магчымым. Як ён, да рэчы, бачыць яе магчымым, ён скіроўвае ідэолагаў ісці ў сацыяльныя сеткі. А вось у нас пад трансляцыяй нашы гледачы адразу каментуюць, кажуць пра тое, што як толькі нейкі ідэолог у сетках, то это адразу бачна. Гэта бот, і іх блакуюць. То бок мы кажам пра тое, што ім прапануюць прыйсці ў сеткі, і адразу можам сцверджыць, што гэта будзе безвынікова. Глядзіце, калі б была сітуацыя не так, як у Беларусі, а як у Расіі, то там шмат такія інфармацыйныя дзеянні, інфармацыйна-маніпуляцыйныя ўздзеянні робяцца людзьмі на аутсорсінгу, арганізацыямі на аутсорсінгу. У іх есть даўгі павадок, і яны могуць сабе дазволіць па-рознаму сябе паводзіць. Нашых жа прапагандыстаў-агітатараў даволі лёгка заўважыць, што яны маюць от і до магчымасці, далей пераступіць ім нельга, яны не могуць хваліць апанента, яны не могуць знаходзіць крытыку рэжыма, прызнаваць яе. Яны сутыкаюцца з тым, што яны не выглядаюць жывымі людзьмі. А ў сеціве гэта даволі лёгка вызначаецца, акрамя таго, людзі ў сеціве проста маюць вока менавіта на ботаў, маюць на рэкламныя кампаніі і так далей. Гэта той навык, які збываецца, як прыкладна на тэлебачанні, калі людзі абсалютна несвядома адключаюцца ад рэкламы, калі з'яўляецца рэклама, яна нават больш гучна ідзе, але чалавек пераключаецца заняцца, не ведаю, выпіць гарбаткі у гэты час ці паразмаўляць па тэлефоне, а потым вярнуцца да прагляду любімай перадачы ці серыяла. Спадар Паўлюк, у нас ёсць яшчэ адно меркаванне палітычнага аналітыка Вадзіма Мажэйкі. Давайте паслухаем, вернемся потым да меркавання нашай студыі. Звычайна для ацэнкі якасці могуць запрашаць нейкіх незалежных спецыялістаў, якія могуць шчыра выказацца, будь то там аўдытары ці нейкае экспертнае заключэнне. А у кантэксце беларускай манапалізацыі ўлады цяжка уявіць, што нехта там скрытыкуе ідэолагаў не ў такім стылі, як Перцоў, калі это дазволеная крытыка, а калі прыйдзе нейкі звонку назіральнік і скажа, што все это фігня, і трэба ўсіх іх разганаць, бо это неэфектыўна. І галоўнае зразумець, у чым тут уласна эфектыўнасць, бо для рэжыма ясна, это проста дэманстрацыя свой лаяльнасці і ўсё. А агулам-то эфектыўнасць была б, калі ў грамадстве вялася нейкая палітычная дыскусія, абмяркоўваліся розныя шляхі падыхода да вырашэння праблемаў, там, з левых пазіцый, з правых пазіцый, глядзелі б на розныя праблемы. Гэта было б эфектыўна для вырашэння праблемаў.
Але, канешне, такога ў лукашэнкаўскай сістэме чакаць не выпадае. Ці вы пагадзіліся з меркаваннем Вадзіма Мажэйкі, што сапраўды варта глядзець на розныя пазіцыі і вось даводзіць нешта людзям такое аб'ектыўнае, а не тупа, вераломна, як это ў нас выглядае лукашэнкаўская ідэалогія? Ну, глядзіце, пасля першай сусветнай вайны з'явіліся першыя працы па прапагандзе, даследавалі, як это адбывалася ваенная прапаганда ў час вайны. Потым з'явіліся працы пасля другой сусветнай вайны. Потым гэта разгалінавалася і стала шмат розных даследаванняў, і нейкія сталі займацца піарам, прапаганда стала нейкім кепскім словам. Не для Беларусі зараз кіроўны рэжым кажа, што это добрае слово. Але само па сабе даследаванні зроблены і вядома, як працаваць з людзьмі. І сапраўды, вот тое, што кажа спадар Мажэйка, гэта апісаныя тэхналогіі. І яно працуе. І калі да мэтавай аўдыторыі распавесці адну гісторыю і афарбаваць яе ў пэўным фрейме, такой, у этой картинке з'явяцца рамкі, і мы ўбачым нешта адно, для нейкай іншай аўдыторыі зрабіць іншыя акцэнты, яно будзе працаваць. А калі змяшаць усё разам, то яно працуе па-іншаму. І тут атрымліваецца, калі мы кажам пра фрейміраванне, то там не абавязкова хлусня. Там можа быць падтасовка фактаў, проста нейкія факты адкінуты. Мы бачым не вялікую карціну, а нейкі кавалачак яе. І з гэтым даволі складана нават скептычна настроенаму чалавеку змагацца. І даволі часта у спробах маніпуляцыі людзьмі гэта выкарыстоўваецца. Як з гэтым рэальна можна змагацца? Тут патрэбны факт-чекер, тут патрэбны журналісты, як тыя watchdog па-англійскі это называецца, тыя, хто сцеражэ дом і звяртае ўвагу на тое, што пагражае грамадству. Бо асобнаму чалавеку это зрабіць складана. А калі ёсць комплекс всяго гэтага, то это працуе. І вось наш кіроўны рэжым спрабуе разумець. З аднаго боку была савецкая манаполія на інфармацыйнае ўздзеянне. Яны амаль цалкам манапалізавалі доступ людзей да інфармацыі, былі толькі чуткі, анекдоты, замежныя галасы, але это было невялікі кавалачак таго, што закранала людзей. А зараз такой манаполіі няма і не можа быць. Менавіта манаполіі няма, і таму паўстае пытанне о эфектыўнасці той ідэалагічнай структуры, якую яны выбудавалі. Ну вось яны хочуць уявіць сабе, што можна зарабіць KPI па праглядах. І вось мы, напрыклад, в Media.IQ спрабавалі падчас электаральнай кампаніі параўнаць. Вот былі у нас адабраны некалькі YouTube-каналаў, YouTube-канал бачна, хто колькі праглядзеў, якія былі рэакцыі і так далей, то мы ўбачылі, што больш публікацый было зроблена дзяржаўнымі ігракамі, недзяржаўнымі меней, але колькасць праглядаў, каментароў і гэтак далей было больш у недзяржаўных. Чаму? Бо хутчэй за ўсё тэмы падаваліся не так дубова, як это любяць рабіць дзяржаўныя прапагандысты. Давалася магчымасць розным меркаванням прысутнічаць у кадры і гэтак далей. Можа быць, это біла па тым болю, які ёсць у грамадства, бо ўсё ж такі не все забыліся, што было ў 2020 годзе. Ну так, і калі глядзець, напрыклад, па колькасці гэтых публікацыяў, я часамі праглядаю, нават не кажучы тэлеграм-каналы дзяржаўных нашых тэлеканалаў, а тэлеграм-каналы, напрыклад, мясцовых раёнак. Там спадар Паўлюк з'яўляецца часамі па 150, па 200 публікацыяў на дзень дубовых проста, а кожная публікацыя адна на адну падобная, і, можа быць, у іх невялічкая колькасць там можа быць праглядаў, але агулам за дзень яны збіраюць некую лічбу, так? Ну, калі пісаць справаздачу начальству, то гэтыя лічбы будуць, можа быць, пераканаўчымі. Але эфектыўнасць тэлеграма таго ж самага, гэта не то, колькі людзей падпісана, а колькі людзей паглядзела. Так. Колькі людзей адрэагавала. І вось рэакцыі і прагляды гэта трошкі іншае, не тое, што могуць забяспечыць прапагандысты, бо немагчыма, можна прымусіць людзей падпісацца, але немагчыма прымусіць іх пазбавіцца таго, што самае галоўнае в інтэрнэце, это увага. Людзі аддаюць сваю увагу, свой час таму, што ім падабаецца, то, што ім лічыцца патрэбным, а не тое, што іх, можа быць, прымушаюць. Ну так.